Вітаю, з вами Оксана Вечер і ў эфіры Беларусь-3 нацыянальны хіт-парад. Сёння мы ў чарговы раз пашукаем агульнае паміж народнымі песнямі і замовамі, пры тым, што ў савецкі час замовы папалі пад забарону. А сёння іх даследуюць фалькларысты. Паспрабуем гэта зрабіць і мы. Аднак спачатку развітаемся з артыстамі, за якіх вы аддалі мала галасоў на гэтым тыдні. І першай пакідае нашу музычную абойму Наталья Ярмоленко з трэкам «Баярачкі». Цвяточки забирать и вяночки завивать. У некаторых рэгіёнах лічылася, што стаць знахаркамі і дапамагаць людзям маглі толькі дзяўчаты, якія нарадзіліся апошнімі ў сем'ях. Магчыма, як і лірычная гераіня ў песні «Ой, я хадзіла маладая». Але гэта не дапамагло кампазіцыі ў выкананні Тацяны Русак застацца ў нашым хіт-парадзе. Ой, я ходила молодая, молодая по лугу. Ой, я гоняла шерые гуси по кругу. Ой, гиля, шерые гуси додому. Ой, скучно стало, селя зеню одному. Ой, попускал ён крылья, перья додолу. Ой, то не крылы, то дявочая краса. А зараз мы пачуем трэк «Чырвона каліна» ў выкананні Марыі Альховік. Каліну ў язычніцтве надзялялі звышнатуральнай сілай. Замовы таксама прыйшлі з таго часу, і яшчэ доўга хрысціяне будуць лічыць гэта грахом. Пасля паганскія вераванні ў магічную сілу слова суіснавалі побач з хрысціянскімі малітвамі. І сёння знахаркі чытаюць Біблію і кажуць, што ім у сне прыходзіў Хрыстос і загадаў лекаваць людзей. Нам жа загадана сёння развітацца з Марыяй Альховік. Червона калина увесь свет закрасила, чаго смутно
тіне матуля біла, матуля не біла, сама засмутила, что не дал мне Бог, не судил мне Бог, кого верно любила. Что не дал мне Бог, не судил мне Бог, кого верно любила. Такія народныя лекаркі надзялялі ваду моцнай сілай. Дастаткова было ім пашаптаць над калодзежам, як тая вада станавілася жывой. Не ведаю, ці працуе так з возерам, але гэта не дапамагло Настасі Булатоўскай і песні з сіняга возера. Мы сёння ёй кажам да пабачэння. Воронога коника за бродочку, молодого Иванечку за ручечку. Воронога коника на стоянку, молодого Иванечку за столичок. Синего озера гуси лядуть, широкой дорогой сваты едут. Синего озера, выйди, выйди, Манечка, первыми сваток. Синего озера, выйди, выйди, Манечка, первыми сваток. У народзе лічыцца, што бярозавы сок лечыць ад многіх хвароб, але знахаркі аддаюць перавагу зёлкам. А яшчэ яны могуць перахрысціць хворага і прачытаць малітву, на што духавенства, па іх словах, дае дабро. Адзінае, на што дабро не дае наш хіт-парад, гэта на тое, каб Уладзіслаў Качан застаўся ў музычным спаборніцтве з песняй «А ў полі бяроза». А ў полі бяроза, а ў полі кудрава. Да хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Да хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Хто ідзе, не мінае, бярозу ламае. Да гора там у житті, хто жонки не має. Да гора там у житті, хто жонки не мае. Гэткім чынам на Беларусі спрадвеку суіснавала хрысціянства і вера ў чараўніцтва і магію. Такой незвычайнай сілай надзялялі не толькі абрады, але і песні, у чым пераканае наступная пяцёрка выканаўцаў, якія жадаюць вярнуцца ў наш хіт-парад. І першым паспрабуе гэта зрабіць Сяргей Славянскі з песняй «На вуліцы грымата». На вулиці гримата, на вулиці гримата. Гримата, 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 мата, мата. На вулиці гримата. Гримата, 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 мата, мата. На вулиці гримата. Жонка мужа продала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Hey! Копеечки взяла, 3 копеечки взяла. Взяла, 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 взяла. 3 копеечки взяла.
коня, ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, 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 ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, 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 ды купила 3 коня. Гримота, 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 мота, мота, на улице гримота. Гримота, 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 мота, мота, на улице гримота. Лічылася, калі адна знахарка спрабуе адбіць мужа ў другой, то не трэба на яе шаптаць. Маўляў, Гасподзь Бог ёй адпомсціць. А што за сямейную драму распавядзе спявак Дамір, зараз пачуем у песні «Была ў мужа». Была у мужа хвастливая жонка, хвастливая. Ты не имела уж что придираться, припираться. Продай, милый, коня и коровку, купи, милый, чуга и шнуровку. Продал, милый, коня и коровку, купил жонце чуга и шнуровку. Як не стало ни друг, ни лучины, як не стало. Заброд мужик хвастливую жонку поехал по лучину. Як под гору ты сам присядає, присядає. А як з гори ще й поганяє, ще й поганяє. Як ну хвастливая жонка, гэта ж табе чуга і шнуровка. Продай, милый, чуга і шнуровку, купи, милый, хатя жаровятка. Буду сокать, як мало дитятка, буду сокать, буду гадавати, буду сокать, буду гадавати, как на плечах троці не тягати. Была у мужа хвастливая жонка, хвастливая. Ты не умела уж что придираться, припираться. Продай, милый, коня и коровку, купи, милый, чуга и шнуровку. Продал, милый, коня и коровку, купил жонце чуга и шнуровку. Некаторыя шаптухі вераць, што зоркі на небе – гэта нехрышчоныя душы. Таму перад абрадам хрэсцяць людзей, а зоркам даюць і іх імёны. Мы ж ведаем імёны наступных зорак. Гэта творчы праект «Неба». Сустракаем іх з кампазіцыяй «Ой, выйду я». Ой, выйду я за ворота, ой, выйду я за ворота, там шумить гудел болото. Ой, выйду я за других, ой, выйду я за других, там травушка зеленая.
часта знахаркі распавядаюць, што траплялі ў іншы свет праз ваду, у калодзежы або ў рэчцы і вярталіся ўжо з невядомай сілай. Гэты фальклорны сюжэт вядомы і ў многіх казках, а якімі рэкі малююцца ў народных песнях, зараз пачуем у трэку Мікіты Фаміных. У старажытнасці верылі, чым больш пакутаў пераадолеў знахар у жыцці, тым больш моцныя ў яго здольнасці. На пакутваць давялося і Мілане Заікінай, каб вярнуцца ў наш хіт-парад. Праверым, ці працуе такая логіка ў нашым выпадку і ці здолее згаданая артыстка трапіць у дзесятку лідараў. Садочку шиє сорочку своєму синочку Васильочку. Весна, весна, весняночка, дедушка твоя Мар'яночка на долине шиє пярину своей донечці Катерине. Дедушка твоя Мар'яночка у садочку шиє сорочку своєму синочку Васі.
Як бачыце, шмат агульнага ў міфах з Бібліі і ў паганскіх вераваннях. Так святы Мікола пераняў функцыі бога Вялеса, а народная песня да гэтага часу захоўвае ўяўленні нашых продкаў. Пераканаюць у гэтым артысты, якія трапілі ў топ-10 нацыянальнага хіт-парада. І адкрые наш вакальны марафон сёння Юлія Шыкунец з трэкам «Вясна на калочку». Вясна ды вясна на калочку, не напрала на сорочку. Вясна ды вясна на припечку, вясна ды вясна на припечку, не набрала на сукеначку, не набрала на сукеначку. Вясна ды вясна ты на печи, вясна ды вясна ты на печи, не набрала я на плечи, не набрала я на плечи. Вясна ды вясна на вулицу, вясна ды вясна на вулицу, не набрала на спадницу, не набрала на спадницу. Вясна ды вясна сонце грає, вясна ды вясна сонце грає, расти часу не хапає, расти часу не хапає. Вядзьмаркі і чараўнікі не любяць шаптух, бо яны дапамагаюць людзям. А для сваіх ворагаў могуць і летам зрабіць зіму, калі тыя пройдуць цераз вёску. Менавіта з такой назвай песня ў выкананні Алёны Тоўсцік. Яна сёння 9-я. Через вёску вечерок ехал милый своячок, ехал милый своячок. Через вёску вечерок ехал милый своячок, ехал милый своячок. Через вёску вечерок ехал милый своячок, через вёску вечерок ехал милый своячок. Задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Муженек мой цмок, ты цмок, завалился на бочок, ты захроп як парсючок, ты захроп як парсючок. Завалился на бочок, ты захроп як парсючок, ты захроп як парсючок. Муженечка на полок, своячочка под бочок. Ведай, милый муженек, коли в хате своячок, коли в хате своячок. Ведай, милый муженек, коли в хате своячок, коли в хате своячок. Танцую цок-цок-цок, отъезжая своячок.
сваячок. Клячок у вазок, пила милый своячок, заезжай ще разок. Клячок у вазок, пила милый своячок, заезжай ще разок. Знахаркі лічаць, што калі хвароба была насланая вядзьмаркай або чараўнікоў, то яе трэба лячыць малітвай. І тады яна вернецца да таго, хто яе наслаў, нават калі ён будзе хавацца ў зялёнай рошчы, як спявае Арына Войт. Мінус 2 пазіцыі, і яна сёння на 8-м месцы. Зеленая роща рано зашумела, а я молодая замуж захотела. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Танцевали лысого, порвали ботинки, застались на ногах чулки да резинки. А музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А чему ты грязный? А тому, что грязный. А чему ты бедный? А тому, что бедный. А чему ж ты лысый, с лысой головою? А тому, что девки облили водою. А чему ж ты лысый, с лысой головою? А тому, что девки облили водою. А чому же хлопцы вылупили в очи, бо танцуют с лысого з раницы до ночи. Лысого танцують, нічого не чують, нічого не бачуть, лысого так скачуть. Лысого танцують, нічого не чують, нічого не бачуть, лысого так скачуть. Бабкі-шаптухі кажуць, што калі чалавек скалечыўся ў аварыі, то часта хвароба з яго пасля замовы выходзіць у выглядзе ветру або моцнай віхуры, якую яны называюць падвеем. І чым больш моцная была аварыя, тым мацнейшым будзе вецер. Часам такі, што і дрэвы можа зламаць. Ой, не рубайце ў полі таполі, не спыняецца прасіць у песні Святлана Шыманская, а вы працягвайце за яе галасаваць. 7-я прыступка. Вой, не рубайте у полі тополі, вой, не отдавайте мяне по няволі. Узялі, зрубалі у полі тополі, отдали мяне далей по няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый дед, мой милый дед, мой милый дед. Вой, не рубайте зеленые ветки, вой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку.
по воде. Наверное, мой милый приедет до меня. Мой милый приехал, подарочек привез. Колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял. Наверное, мой милый любить перестал. Там я реченьки кликну по воде. Поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горько несчастная долечка моя. Бедная девица, бедная я, горько несчастная долечка моя. Бедная девица, бедная я, горько несчастная долечка моя. Калі знахарка рабіла нагавор на жанчыну праз зайздрасць, каб у яе разладзіўся шлюб, то гэта называлася чарадзействам. Магчыма, падобныя чары наклалі і на лірычную гераіню з наступнай песні «У панядзелак да дзяўчыны» у выкананні Ірыны Рамановскай. Яна сёння 6-я. Понеділок да дзяўчыны сватаецца Ваня. Не пайду я за яго, бо штаны парваныя, а ў аўторак ды сярэду ходзяць басцяпаны. Не пайду я за абодвух, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У чацвер Мікалай заехаў у сваты. Не пайду я за яго, бо ён глухаваты. А ў пятніцу сваталі, ох, купцы багатыя. Толькі та дзяўчына зноў знайшла прычыну. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У суботу ля ворот простояв со мной Федот. Руки як полено, а сам по колено. У неделю ля в окна просидела я одна. Мимо хлопцы все идут, только замуж не берут. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. Ой, думала я, перадумала я. Одр голову бярэ, што далёка ён жыве. Нашыя продкі верылі, калі на горцы сабралася шмат рапух, то гэта дрэнная прыкмета, і іх наслалі вядзьмаркі. Раілі адну з рапух усадзіць на гаспадарчыя вілы. Трэба зазначыць, што аніводная рапуха пры здымках нашай праграмы не пацярпела. А што на горцы ўбачылі Настасья Рачыцкая і Александр Платінум, зараз пачуем. 5-я пазіцыя. Ой, на горцы, на пясочку, рида, риду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, рида, риду, риду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-ай. Ой, на горцы, на пясочку, рида, риду, риду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-ай. А ни гречки, ни половы, рида, риду, рай, рай. А ни гречки, ни половы, рида, риду, риду, рай. В Катерины черной боровы, ой-ай-ай. А ни гречки, ни половы, рида, риду, риду, рай. В Катерины черной боровы, ой-ай-ай. Ридурай, ридурай, риду, риду, ридурай.
Саша валы пасе, Кацярына ваду нясе, ой-яй-яй. Саша цёмны, як чарнява, вельмі добра будзе пара, вельмі добра будзе пара, ой-яй-яй. Саша цёмны, як чарнява, вельмі добра будзе пара, вельмі добра будзе пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Хваробава ўяўленне знахараў мае матэрыяльны пачатак і яе адпраўляюць у поле ці ў лес. Трэба прыгаворваць на лясы, на балоты, на гнілыя калоды, дзе людзі не ходзяць, дзе сонца не свеціць. А вось што значыць замова «Аўгародзе буркун» даведаемся з песні Аляксандра Заўгародняга і спявачкі Мішэль. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Ой, кумушка моя, прынясу я грэчкі. Не ідзі, не нясі, будуць супярэчкі. Ой, кумушка моя, прынясу смятаны. Не ідзі, не нясі, мілы мой каханы. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Ну што, куманёк, зноў прыйшоў? А што для мяне прынёс? Ой, кумушка моя, прынясу я сала. Прыйдзі, прынясі, я яго так ждала. Ой, кумушка моя, прынясу я грошы. Прыйдзі, прынясі, мілы мой харошы. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы як хадзіў, так ходзіць. Аўгародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы як хадзіў, так ходзіць, як хадзіў, так ходзіць. У замовах, як і ў песнях, схавана жыццёвая мудрасць. Пра яе мы чыталі ў кніжках, а для шаптух гэта частка паўсядзённасці. Якая мудрасць схаваная ў кампазіцыі ў чыстым полі, зараз пачуем у выкананні спявачкі Кейсі. Яна, як і тыдзень таму, трэцяя. В чистым полі буйный ветер подавае, буйный ветер подавае, широкую дороженьку заметає, дороженьку заметає. За сльозою ти дорожку не укоротиш, за сльозою повну речку не наповниш, а наповнить повну речку дробний дощик, а вкоротить мне дорожку темна ножка. В чистым полі темна ножка, молоденька, дробний дощик подошла до родной мамки под воротца, родной мамки под воротца. Пошини мне, родна маменька в оконца, маменька в оконца. За сльозою ти дорожку не укоротиш, за сльозою повну речку не наповниш, а наповнить повну речку дробний дощик, а вкоротить мне дорожку темна
Цудоўна сумнявацца ў сіле знахара, калі яны і самі кажуць, што замовы не дапамагаюць, калі чалавек не верыць у іх моц. Так, сябры, вы не паверылі ў Алену Шэўчык, і яна пакінула вяршыню п'едэстала. А гэта значыць, у нас адбылася змена лідара. Але падтрымаем трошкі інтрыгу і паслухаем трэк «Ой, дзеўкі», другая прыступка. Такім чынам, шмат звязвае замовы і песні таксама з міфамі, а часам знахаркі самі жывуць нібы ў міфе. Але нам з іх дапамогай раскрываецца традыцыя, носьбітаў якой застаецца мала. Выканаўцаў жа народнай песні будзе ўсё болей, калі сучасныя артысты стануць часцей выконваць фальклорныя творы, як гэта робяць удзельнікі нашага хіт-парада. Давайце ўзгадаем, якім чынам яны размясціліся з 10-го месца па другое. 10 Юлія Шыкунец. Не напрала на сорочку. Через веску вечерок. Алена Тоустик на 9-й прыступцы. Ехал милый своячок, через веску вечерок. Ехал милый своячок. Ехал милый своячок, через веску вечерок. Ехал милый своячок. Зеленая роща рано зашумела. 8 Арына Вольт. Я молодая, замуж захотела. Зеленая роща выросла на славу. Як из дома выйду, поверну направо. Ой, не рубайте у поля. Святлана Шыманская на 7-й позиции. Давайте мяне по няволі. Узялі, зрубалі у полі тополі.
аддалі мяне далей па няволі. Панядзелак да дзяўчыны сватаецца Ваня. 6-е Ірина Романовская. Штаны парваныя, а ў аўторак ды сярэду ходзяць басцяпаны. Не пайду я за абаду, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я, одр голову бярэ, што далёка ён жыве. Ой, на горцы, на пясочку, ріда. Настасья Рачицкая и Александр Платинум на 5-й поступце. Пясочку рай, там посеялся шагаречку, ой-ай-ай. Ой, на горцы, на пясочку, рай, там посеялся шагаречку, ой-ай-ай. А ў гародзе буркун, ён ягад не На 4-м месте спявачка Мишель и Александр Завгородний. родзіць. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць. А кундаку мы штовечара ходзіць. В чистым поле Кейси 3-е. темная ножка, молоденька, дробные дожди. Ой, девки, девки, На 2-м месте Алена Шелчик. где силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Сёння на вяршыні нашага п'едэстала Владимир Алчук. Цікава, што вяршыня ва ўяўленні беларусаў – гэта сусветнае дрэва. І свет складаецца з 3 ярусаў. Унізе ў карэннях змеі жабы, ствол для жывёл і людзей, а самы верх для райскіх птушак і душаў продкаў. Менавіта з вераваннямі нашых продкаў мы сёння знаёміліся, і іх мудрасць захоўваецца таксама ў песні, якая сёння на вяршыні. Гэта кампазіцыя «Пад'язджаем мы да сяла». Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагол добрым был. Как наш каравол добрым был, как наш молодый весел был, как наш молодый весел стал, Бог до себе девоньку я взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». Кажуць, чарнакніжнікі умеюць чытаць з канца ў пачатак. Але мы не будзем вяртацца да пачатку, а лепей сустрэнемся праз тыдзень і пазнаёмімся з новымі песнямі і міфамі. Да сустрэчы, сябры!